Патрабаванне справаздачы – гэта правільна. Да? Так. Але вы не патрабуеце ад людзей справаздачы за тое, што яны не могуць рабіць. Да? Так. Ну, давайте паглядзім. По кампетэнцыі, па магчымасцях сваіх і так далей. Што можа рабіць там НАУ? Што можа рабіць офіс? Давайте мы складзем пэўную там таблічку. Плюсікі да, паставім. Вось гэта мы можам, вось гэта наша мэта, вось гэта мы робім, гэта вядзе да дасягнення ў мэты, а вось гэта там памылка і так далей. Вось калі мы такую раскладку зробім, то мы можам і патрабаваць справаздачы ад гэтых людзей. А калі мы проста кажам, а вы вось адчытайцеся нам за грошы, там, якія вы атрымалі. Вы давалі гэтыя грошы? Во, я про это же кажу. Якія тут грошы? Як вы можете патрабаваць справаздачы за тое, што вам не належыць, і што, за што іх пытаюцца тыя, хто ім дае грошы. Ведаеце, па еўрапейскім усім вось гэтым фіскальным нормам, да, ведаеце, ніхто не можа ні капейкі, ні цэнту патраціць налево. І это ўсё бачна. І як толькі там высвятляецца, што хтосьці пусціў налево там некалькі еўра, это ўжо карупцыя. Вось тое, што адбываецца зараз на Ўкраіне. Да, абвінавачванне там структур да, набліжаных да Зеленскага ў карупцыі. Ведаеце, вось гэтая фінансавая палітыка еўразвязу, яна настолькі падрабязная, што там вось на сапраўдныя мэты вельмі цяжка дамагчыся атрымання грошаў і тым больш пусціць гэтыя грошы на тое, што не прадугледжана адкрытым выглядзе, да, гэтым самым еўразвязам і тымі фондамі, якія гэты грошы выдаюць. І калі мы нават разыходзімся ў поглядах на тое, на што патрэбна траціць грошы, да, і не можам даказаць, давесці грантадаўцам, ці там тыя, хто выдзяляе бюджэты, што вось нам патрэбны грошы на гэта, мы павязаны па руках і нагах. А калі мы пачынаем круціцца і вышукваць магчымасці пусціць грошы, выдзеленыя на сапраўдныя рэчы, гэта ўжо ўспрымаецца як карупцыя. Карупцыйныя схемы. І я думаю, што большасць карупцыйных скандалаў у сучаснай Украіне гэта з таго, што людзі, якія атрымалі там грошы, ім трэба пусціць іх на тое, што мы-то згодна. А еўрапейцы, тыя, хто даюць гэта, яны гэтага не разумеюць. Яны расцэньваюць гэта як карупцыя і крадзеж. Вось цікавую вы закранулі тему. Так калі офісу ці НАУ выдзяляюць грошы, то ставяцца пэўныя цэлі і задачы, пра якія мы не ведаем, так? Мы не ведаем, бо грошы заўсёды патрабуюць цішыні, так скажем. Добра, но ёсць мэты і задачы, яны іх выконваюць, так? На жаль, яны справаздачу робяць тым, хто даў ім грошы. А мы застаемся незадаволены ў гэтай сітуацыі. Яны нешта зрабілі, а што вы зрабілі, мы не разумеем. Напрыклад, мяне гэта цікавіць і гэта... Давайте разберемся. Значит, вось цалкам натуральна і правільна, калі мы патрабуем справаздачы за нашыя грошы, напрыклад, у стрыжака, лявончыка там і так далей, там тыя бюджэты, якія фармуюцца з ахвяраванняў людзей, да, ці вось вам пералічылі там 25 злотых там і так далей, ты можаш адчытацца за гэта, на што ты іх патраціш там, да, мышку набыў там. Так і з дзяржавы нашай павінна быць. Конечно, з усімі. Калі мы падаткі плацім. Усе грашовыя стасункі там паміж, скажем, атрымальнікамі, плацельшчыкамі дзяржавы. Мы, як падаткаплацельшчыкі, можам і маем права і павінны гэтым правам карыстацца, патрабаваць дакладных тых самых. Да? Але дзяржава утрымоўвае, напрыклад, спецслужбы. Любая. І беларуская, і ізраільская, і нямецкая, і літоўская, і так далей. Да? Спецслужбы, бюджеты спецслужбаў павінны быць сакрэтнымі. Да? Да. Мы можам патрабаваць, вызначыць адсотак, які ідзе на гэтыя справы, да? Але што там унутры, да?
давайте не будем фантазёрамі, мы не можем это атрымаць і не трэба гэтага атрымоўваць. Павінны быць іншыя структуры, якія кантралююць гэта. Але ж яны таксама... А наконт НАУ і от офіса, вот они нешта ж зарабілі, а справаздачыліся грантадателям этим. А мы такія вот, ну, а наша якасць жыцця ніяк не памянялася. А мы не разумеем. А мы не разумеем. І таму ад іх можна патрабаваць таксама справаздачы. І мы можам нават патрабаваць справаздачы за іх дзейнасць, не за тое, што яны грошы там як размяркоўваюць і на што яны пускаюць, бо гэта не наша справа. А вось за дзейнасць мы можам патрабаваць іх. Зараз, давайте тады разберемся. І моя прэтэнзія да іх можа быць толькі ў тым. Калі вам даюць грошы на немэтазгодныя, на справы, на дзеянні, якія не ведуць да мэты, ну, напрыклад, вось калі я маю вось гэтую мэту, высоўваю мэту вяртання, да? Калі яны не працуюць на вяртанне, навошта вы бярыце гэтыя грошы? А як жыць? Ну, і вось тут паўстае пытанне. Ведаеце, што шмат хто, тыя, хто атрымоўваюць гранты, да, не адмаўляюцца ад гэтых грантаў, бо на гэтыя гранты можна трохі жыць пэўны час. Але нават калі яны бяруць гэтыя грошы, разумеючы, што яны не спрыяюць дасягненню мэтаў, не працуюць на нашай каштоўнасці, трэба мець мужнасць і свядомасць, да, годнасць адмаўляцца ад гэтых грошай. О, я такой. Вось пра гэта можна гаварыць. Навошта вы берете грошы на мітусню, на розную лухту? Я не беру, потому что я не ведаю, чым справаздачыцца. Я гэта паўплываю на карысць беларусаў. Калі вы ўзялі, вы вымушаны будзеце пасправаздачыцца, бо... Так няма чым справаздачыцца. Ну, што значит няма чым? Вы будзеце рабіць гэта. Ролики, а што гэта ролики? Ну, так гэта, ну, да, жыцця паўплывалі беларусаў тых. Ім нават і глядзець забаронена, як экстрэміст. Ну, зрабілі, і вы для донараў вы справаздачу зробіце на гэтым, да? І вас ніхто за гэта не пакарае, прэтэнзіяў нават не будзе, да? Але ж тое, што вось гэтая мітусня, гэтае марнатраўства грошай не вядзе да мэты, вось гэта іншая справа. І вот колькі з гэтых крытыкаў офіса там ці кагосьці, да, калі самі будуць пастаўлены на гэтае месца, да, змогуць адмаўляцца ад грошай.